У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Супокой з вами. І з Духом Твоим. Поважany ksiądz biskup Юрий, поважаныя браты і сёстры, поважаныя все, хто рыхтуецца да сакраменту біжмавання, то есть падрыхтаваўся. Мы вельмі сардэчна ўдзячныя Богу, што ў гэтым годзе сакрамент біжмавання адбудзецца. І што нават нягледзячы на тое, што карона надалей ёсць, аднак сакрамент біжмавання не перакладзены. І таму шчыра на пачатак святой Еўхарыстыі вас вітаем, ksiądz biskup, ksiądz Юрый, і цешымся, што вы сёння можаце удзяліць сакрамент біжмавання ў нашай парафіі, узначаліць гэтую святочную імшу ва ўрачыстасць небаўшэсця Пана. А для нас гэты дзень асаблівы, таму што сёння 13 мая, дзень, калі Маці Божая аб'явілася ў Фаціме больш за 100 год таму. Ksiądz arcybiskup Tadeusz Kondrasiewicz na stagоддзе фацімскага аб'яўлення нашу святыню учыніў санктуарыем, і таму мы вас вельмі сардэчна вітаем у нашым санктуарыі. Цешымся, што вы разам з намі і просім скіраваць да нас слова і ўдзяліць сакрамент біжмавання. Дзякую ксяндзу Міхалу за запрашэнне, за гэтую магчымасць быць сёння разам. Сёння таксама столькі святаў і урачыстасцю небаўшэсця Пана, дзень Маці Божай Фацімскай, але сёння таксама ужо вігілія вялікага юбілею, які чакае увесь каталіцкі касцёл на Беларусі, 90-годдзе нашага любімага, паважанага ксяндза Юзафа Петушкі, якога мы таксама ахопліваем усе сваёю малітваю, які прысутнічае сярод нас, і дзякуем Богу за дар гэтага вялікага святара, які быў руплівым душпастарам падчас усяго адраджэння веры на нашых землях. Я шчыра вітаю ўсіх вас у гэтай жодзінскай святыні. І на пачатку гэтай Еўхарыстыі узгадайме нашу людскую слабасць і перапросім Бога за ўсе нашыя грахі, каб мы маглі годна і з чыстым сэрцам удзельнічаць у Еўхарыстыі. Спавядаюся Богу і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога наша. Нехай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Христе, змілуйся над намі. Христе, змілуйся над намі.
Synie Ojca, jaki beresz na sobie pragi światu, zmiłujся над нами, jaki beresz na sobie pragi światu, wymolenie nasze, jaki sadzisz praworuч Ojca, zmiłujся над нами, bo только Ty święty, только Ty nasz Pan, только Ty najwyższy, Jezu Chryste, z Duchem Świętym ukłanie Boga Ojca. Молимся. Всемогутный Боже, а у небаўшэсце Твайго Сына, гэта ўзвышэнне чалавечай натуры. Прыймі ад нас падзяку, якую мы, поўныя святой радасці, Табе узносім, з надзеяй, што як члены міжстычнага цела Хрыста злучымся з ім нашым галавою ў вечнай славе, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Чытанне кнігі «Дзеяў апосталаў». Першую кнігу я напісаў Тэафіле пра ўсё, што рабіў Езус і чаму вучыў ад пачатку аж да дня, у які ўзнёсся, даўшы праз Духа Святога загады апосталам, якіх выбраў ды перад якімі з'явіўся жывым, пасля сваёй мукі ў шматлікіх доказах. На працягу 40 дзён аб'яўляўся ім і казаў пра Божае валадарства. І калі разам елі, наказаў ім не адыходзіць з Єрусаліма, але чакаць абяцанага айцом, пра што вы чулі ад мяне. Ян хрысціў вадою, а вы будзеце ахрышчаны праз некалькі дзён Духам Святым. А сабраныя пыталіся ў яго: «Пане, ці не ў гэтым часе ты адбудуеш каралевства Ізраіля?» І ён жа адказаў ім: «Не вам ведаць часы ці поры, якія Айцец прызначыў сваёй уладай. Але прымеце моц Святога Духа, які на вас сыдзе, і будзеце маімі сведкамі ў Єрусаліме і ва ўсёй Юдэі, і ў Самарыі, і ажно да краю зямлі». І сказаўшы гэта, ён узнёсся на вачах іхніх, і воблака забрала яго з іхніх вачэй. І калі яны пільна ўзіраліся ў неба, як ён узыходзіў, вось два мужы сталі перад імі ў белым адзенні і сказалі: «Мужы галілейскія, чаго стаіце і ўглядаецеся ў неба? Гэта Езус, узяты ад вас на неба. Прыйдзе таксама, як вы бачылі яго, калі ён узыходзіў на неба». Гэта Слова Божае. Узнесся Бог под радостные вокличи. Узнесся Бог под радостные вокличи. Все народы пляскайте в долони, радостным голосом скликайте Богу. Бог грозный Пан наивышейший, великий владар понад усей землей. Узнесся Бог
радостные окличи. Узнесся Бог под радостные окличи, Пан при гуках трубы. Спявайте Богу, спявайте, спявайте нашему Володару, спявайте. Узнесся Бог под радостные окличи, бо Володар усей земли Бог, Яму гимн заспявайте. Бог володарить над народами, Бог сидит на своем троне святым. Узнесся Бог под радостные окличи. Читання послання святого апостола Павла до Ефесців. Брати, Бог Пана нашого Єсуса Христа, Отець слави, дав вам духа мудрості і відкриття в познанні Його, і просвятлив в очі серця вашого, каб ви ведали, у чим надія покликання Ягоного, і якое багаття славної спадщини Ягони для святих, і якая нязмерная велич моцы Ягоны у нас, верующих, праз дзеянне магутнай силы Ягонай, якую Ён выявіў у Христе, калі ўваскрасіў Яго з мёртвых і пасадзіў праваруч сябе на нябёсах, вышэй за ўсялякае княжанне, і ўладу, і сілу, і панаванне, і за ўсялякае імя, якое называюць не толькі ў гэтым веку, але і ў будучым. І ўсё пакарыў пад ногі Ягоныя і паставіў Яго панад усім галавою касцёла, які ёсць целам Ягоным, паўнатою таго, хто напаўняе ўсё ва ўсім. Гэта Слова Божае. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Слово сталося телом и поселилося меж нами, и бачили мы славу Ягоную. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Пан з вами. Закончение Святого Евангелия паводле Марка. У той час Езус з'явився 11 і сказав їм: «Ідіть по всім світі і обвящайте Євангелие усялякому створенню. Хто поверить і охреститься, буде збавлений, а хто не поверить, буде осуджений. Тим, хто поверить, будуть сподорожничать такі знаки. У моє ім'я будуть виганяти злих духов, будуть розмовляти новими мовами, змеїв руками брати будуть, і коли щось отрутне вип'ють, не зашкодить їм. На хворих будуть ускладати руки, і яни виздоровіють». І Пан Єсус після розмови з ними узнесся у небо і сів праворуч Бога. А яни
пайшлі і паўсюль абвяшчалі Евангелие. Пан садзейнічаў ім і пацвярджаў слова знакамі, што яму спадарожнічалі. Гэта слова Пана. Особы до бежмования попрошу устать. Достойный Ojcze, Święty Kościół prosić prez mnie o podzielenie sakramentu konfirmacji собранным тут верникам санктуария Маці Божай Фатімскай у городе Жодзіна. Ці гэтыя вернікі ведаюць, які вялікі дар атрымаюць яны ад Бога ў гэтым сакраменце і ці адпаведна падрыхтаваліся да яго прыняцця. Я перакананы, што усе падрыхтаваліся да канфірмацыі, бо ўдзельнічалі ў слуханні Божага Слова і ў супольнай малітве, а таксама прыступілі да сакраменту пакаяння. Дарагія браты і сёстры, скажыце перад сабраным тут касцёлам, якіх ласкаў чакаеце вы ад Бога ў гэтым сакраменце. Прагнем, якога мы атрымаем, умацаваў нас для мужнага вызнавання веры і для жыцця паводле яе праўдаў. Амен. Калі ласка, прысядзьце. Драгі ўладыка Сергей, паважаны ксёндз-канонік Алексей, ксёндз-юбілят, дарагія браты ў святарстве, сёстры законныя, дарагія кандыдаты до сакраменту канфірмацыі, любыя браты і сёстры. Сёння касцёл перажывае ўрачыстасць у небаўшэсця Хрыста. Мы узгадваем гэтае апошняе рэальнае фізічнае з'яўленне нашага збаўцы перад сваімі апосталамі, бо на 40-й дзень пасля свайго з мёртвых паўстання быў апошні раз, калі Езус з'явіўся перад апосталамі. Мы ведаем, што пасля свайго з мёртвых паўстання, вядома, вельмі шмат стагоддзяў тэолагі задаваліся гэтым пытаннем, яны разважалі над гэтым пытаннем, як жа ж, дзе ж ён быў гэтыя 40 дзён, дзе ён вандраваў, Езус пасля уваскрасення аж да гэтага моманту. І мы ведаем, што Езус Христос часта з'яўляўся перад сваімі вучнямі, перад апосталамі, умацоўваючы іх у веры, даючы ім пэўныя такія, можа, апошнія указанні. Ён таксама мэтаю гэтых аб'яўленняў была умацаванне веры, бо яны павінныя былі быць перакананымі, што ён сапраўды ўваскрос. Ён казаў ім: дакранайцеся да мяне, укладайце рукі ў раны мае. Ён спажываў хлеб і рыбу разам з імі. Мы разумеем, што ўсё гэта было патрэбна дзеля таго, каб вера апосталаў была настолькі моцнай, каб яны маглі пераказваць яе далей, каб яны маглі яе несці. І гэтае аб'яўленне Хрыста пасля ўваскрасення мы называем словом «христофанія». Гэта са старажытна-грэцкай мовы і азначае з'яўленне Хрыста. І на 40-й дзень была апошняя христофанія. Напэўна, вучні псіхалагічна патрабавалі нейкага такога, можа, такой пэўнай формы развітання, пра якую мы сёння пачулі ў першым чытанні ва ўрыўку з кнігі дзеянняў апостальскіх, ва ўрыўку з Евангелія ад святога Марка, які апісваюць нам гэты апошні раз. Езус з'явіўся перад апосталамі, даў ім апошнія ўказанні, даў ім выразна сфармулаваную місію: ідзіце па ўсім свеце, абвяшчайце Евангелие і хрысціце ў імя Айца і Сына і Духа Святога. Гэта тое, чаму прысвецяць жыццё вучні Езуса, яны панясуць Евангелие, гэтую добрую вестку. І Езус у пэўных такіх, можа, цудоўных абставінах узыходзіць на нябёсы. І мы сёння ўзгадваем гэтую падзею. Мы дзякуем Богу таксама за гэты дар апосталаў, якія пайшлі і выканалі Божую волю. Яны выконвалі гэтую Божую волю, хоць ім было складана, ім было цяжка. Іх выганялі з гарадоў і вёсак. Яны вандравалі з горада ў горад, з краіны ў краіну, яны дайшлі да старажытнай Грэцыі, да старажытнага Рыму. Яны вельмі далёка, яны разышліся па некаторых гарадах Месапатаміі, тагачаснай краіны, і яны абвяшчалі ўсюды Божае Слово, нягледзячы на тое, што ім забаранялі, нягледзячы на тое, што іх кідалі ў вязніцы. І практычна ўсе апосталы, акрамя Яна Святога, скончылі
сваё жыццё, прыняўшы мучаніцкую смерць. Але яны абвяшчалі гэтае Божае Слова, і гэтае Божае Слова дало свае плёны. Яно дайшло і да нашых продкаў, якія прынялі хрост і паверылі, як сказаў Христос: «Хто паверыць і ахрысціцца, той будзе збаўлены, хто не паверыць, ён будзе асуджаны». Бо чалавек, калі ён не паверыць этаму сведчанню апосталаў, ён ужо сам робіць свой выбар, ён адварочваецца ад Бога, бо Бог прапануе, Бог дае шанец. І сёння мы праслаўляем Бога за гэты вялікі дар, які мы ўсе маем. Христос павінен быў узысці да Айца Нябеснага для таго, каб спаслаць Духа Святога для ўмацавання веры апосталаў. Ужо праз 10 дзён мы будзем адзначаць Пяцідзесятніцу, так і называецца гэтае свята, бо это 50-й дзень пасля Пасхі, калі Дух Святы сышоў на апосталаў, і ён стаў крыніцай мудрасці, мужнасці, адвагі, умеласці. Дух Святы стаў крыніцаю таго слова, якое прагучала з вуснаў апосталаў, якое прымалі іншыя людзі, паводле словаў Хрыста, які калісьці сказаў: «Без мяне нічога ўчыніць не можаце». І таму мы сёння таксама радуемся разам з тымі, хто прымае сакрамент канфірмацыі, сакрамент умацавання дарамі Духа Святога, бо мы адкрываем нашае сэрца на дзеянне Божае ў нашым жыцці. Як Христос сказаў: «Без мяне нічога ўчыніць не можаце». І нам гэтая ласка Божая, яна нам абсалютна патрэбная для таго, каб мы таксама былі мужнымі сведкамі Хрыста ў сучасным свеце. А мы ведаем, што сучасны свет патрабуе сведчання. Ён патрабуе добрых хрысціянаў. Мы ведаем, што сёння ў свеце штораз больш людзі адыходзяць ад рэлігійнай традыцыі, адыходзяць ад веры. Вельмі часта рэлігія становіцца толькі такім пэўным прыдаткам культуры, традыцыі для людзей, і вера абмяжоўваецца, асабліва зараз. Сёння мы бачым гэта падчас пандэміі каронавірусу, калі у многіх краінах свету зачыняюцца святыні. Мы таксама маем тут у нас дыспенсу не наведваць фізічна храм, але можам удзельнічаць у набажэнстве онлайн, калі ёсць такая магчымасць, калі не, то маем такую магчымасць маліцца дома. Але чалавек хутка прывыкае да такога, і затым вельмі цяжка вярнуцца. Я часта чую такія меркаванні, што, напрыклад, добра, што ёсць і онлайн-трансляцыя, можна і бачыць гэтую трансляцыю з катэдры, з чырвонага касцёла, з розных святыняў, яны ладзяцца, мы можам знайсці свой парафіяльны касцёл, уключыць і бачыць, як адпраўляецца імша. Але мне вельмі спадабалася, як адзін чалавек, адна жанчына распавядае, кажа: «Але цяпер так это добра, мне так это падабаецца, бо не трэба малявацца, не трэба апранацца. Я сабе села, паглядзела імшу, паўдзельнічала, яшчэ пры гэтай нагодзе што-небудзь, можа, там з'ела, зрабіла, то так вот добра». Але гэта паступова, яно трошачку нас ахалоджвае, нашу веру, бо мы ўжо перастаем рыхтавацца такім чынам, як гэта было належным. Таму гэта сапраўды такі выклік сучаснага свету, і мы просім, каб Дух Святы дапамог нам у гэтым, каб ён дазволіў нам захаваць нашу веру моцнай. Бо вельмі часта здараюцца такія сітуацыі, калі людзі адыходзяць ад Бога, то Бог пасылае ім розныя знакі, якія патрэбныя для навяртання. Мы на гэтых днях моцна перажываем з пажару ў нашай буцлаўскай святыні, якая гарэла літаральна пазаўчора, згарэў увесь дах, там моцныя вельмі пашкоджанні. Але калі я прыехаў у Буцлаў і бачыў, гарыць гэты дах, мне чамусьці адразу ўзгадалася парыжская катедра Нотр-Дам-ду-Парі, калі гэта святыня ў цэнтры горада Парыжа спалыхнула полымем. Таксама яна была вельмі моцна пільнаваная, яна вельмі моцна была ахоўваная, бо гэта такі вельмі старажытны помнік архітэктуры, які з'яўляўся сімвалам Парыжа. Ведаем, што сапраўды нават тыя найбольш хрысціянскія каталіцкія краіны сёння перажываюць моцны крызіс веры, крызіс, людзі перастаюць хадзіць у храм. Бо вельмі часта людзі прыходзяць у храм тады, калі трэба, напрыклад, пахрысціць дзіцятка, каб была прыгожая якая-небудзь цырымонія, каб быў прыгожы абрад. Раней людзі прыходзілі ў святыню, каб узяць шлюб. Сёння ўжо вельмі часта браць шлюб у святыні не модна. Модна зрабіць выязную цырымонію, каб туды таксама прыехаў святар, удзяліў ім гэты сакрамент. Яно
Тэарэтычна это ўсё магчыма, няма ніякай перашкоды, але толькі ўжо нават у гэтай сітуацыі не трэба ўваходзіць у храм, у святыню, і людзі забылі дарожку, сцяжынку. Але калі загарэўся Нотр-Дам-ду-Парі, то калі я глядзеў навіны, я памятаю, мне чамусьці это моцна запало ў сэрцы, як па ўсёй Францыі, у розных гарадах і вёсках, як людзі збегаліся да сваіх мясцовых касцёлаў, яны станавіліся на калені і пачыналі маліцца, які быў уздым веры, і это не быў уздым веры як аднаразавая акцыя. Людзі пачалі хадзіць у святыні, яны пачалі удзельнічаць у нядзельнай святой імшы, колькі людзей прыступіла да споведзі, бо яны ўбачылі гэты боскі знак. Ну і толькі вядома, што пасля гэтага наступае вялікае выпрабаванне. Это пандэмія каронавірусу, храмы зачыненыя, людзі не могуць наведваць, ну але гэты пэўны плён такі быў, і мы бачым, што ёсць такое як бы спаўненне словаў святога пісання, што няма нічога дрэннага, няма ніякага зла, якое Бог не пераўтварыў бы ў дабро. Таксама і гэты пажар у буцлаўскай святыні. З аднаго боку нам баліць сэрца, мы перажываем вельмі моцна, але з іншага боку нам трэба таксама зрабіць пэўныя высновы, чаму нас вучыць гэты пажар у гэтым галоўным нацыянальным санктуарыі Маці Божай нашай краіны. Напэўна, гэта заклік до навяртання. Сёння мы перажываем 13 мая, дзень аб'яўленняў фацімскіх, калі Маці Божая ў Партугаліі аб'яўляецца 3 маленькім пастушкам і кажа ім, што свет павінен навяртацца, і аб гэтае навяртанне трэба маліцца. Гэтыя словы Маці Божая прамовіла ў 1917 годзе, 124 гады таму назад, у гэты самы дзень. Тады, як бы здавалася б, это были дзіўныя словы, бо здавалося, людзі ўсюды веруючыя, храмы былі перапоўнены, людзі жылі Богам у сваім жыцці, жылі боскімі запаведзямі, але Маці Божая тады ўжо кажа ім, молімся, будзем маліцца і разам з імі моліцца з гэтымі дзеткамі, вучачы іх, што і як трэба рабіць. І мы сёння таксама просім Бога, просім Духа Святога, каб натхніў нашыя сэрцы, і мы зразумелі, які знак дае нам Бог праз пажар буцлаўскай святыні. Гэта заахвота да навяртання, да пакаяння ва ўласных грахах, у нашых слабасцях, у недахопах, у гашэнні пажару, які можа гарэць у нашых душах, пажару ненавісці, пажару злосці, пажару крыўды, пажару зайздрасці. Бо гэтага таксама ёсць шмат, можа, мы на гэта не звяртаем увагу, але каб пагасіць гэты пажар і дакрануцца да Божай ласкі. І сёння асаблівым чынам мы просім аб дар Духа Святога для тых, хто прымае сакрамент канфірмацыі, але таксама мы просім аб гэтыя дары Духа Святога для кожнага з нас, просячы, каб Ён стаў для нас крыніцаю этой мудрасці, разумення, каб мы навучыліся згодзе, прабачэнню, каб мы убачылі патрэбу іншага чалавека, які можа сапраўды знаходзіцца ў патрэбе. Мы кажам, што ёсць вялікае выпрабаванне каронавірусам, але яно таксама паказвае нам, хто ёсць хто вельмі часта ў нашым акружэнні, калі бывае, што чалавек захварэе, ён не ідзе ў бальніцу, бо не аж такія моцныя, можа, у яго праявы гэтай хваробы, але ён патрабуе, каб хтосьці прынёс яму нейкія, можа, прадукты, нейкую дапамогу. І заўсёды знаходзяцца тыя людзі, якія абсалютна безінтарэсоўна, бескаштоўна нясуць гэтую дапамогу. Прынамсі, як ёсць, што нават незнаёмыя людзі, не незнаёмыя, мала знаёмыя людзі, могуць патэлефанаваць, падбадзёрыць, умацаваць на духу. Бо сапраўды мы павінны заўважыць іншага чалавека, таго, хто знаходзіцца ў бядзе, у патрэбе, у нястачы, той, хто ёсць каля нас, і ён патрабуе, можа, літаральна зусім не шмат, можа, проста нашай чалавечай увагі, нашай чалавечай неабыякавасці. І ўсе гэтыя выпрабаванні, ўсе гэтыя знакі, якія мы зараз перажываем, яны менавіта да гэтага нас і заклікаюць, і асаблівым чынам яны заклікаюць нас да малітвы, да моцнай малітвы, якая сёння так патрэбна. Так патрэбна нам, для таго, каб мы былі сапраўднымі сведкамі нашай веры, каб мы былі сапраўднымі сведкамі Езуса Хрыста ў нашым асяроддзі, сярод нашых сяброў, знаёмых, блізкіх, родных, сярод тых людзей, з якімі мы сустракаемся. Але таксама гэта малітва патрэбна тым людзям, якія адышлі ад веры,
якія забыліся пра Пана Бога. Не, яны не сталі атэістамі. Яны не сталі казаць, што Бога няма, не існуе, яны не пачалі здзяйсняць дрэнныя ўчынкі, яны проста забыліся пра Бога, перасталі маліцца і жывуць сабе, так, як такі караблік бумажны, які мы зробім, паставім яго на рацэ, і ён плыве сабе так, куды яго павядзе вада. Нашыя малітвы патрабуюць і тыя людзі, якія выбіраюць зло і здзяйсняюць грахі. Бо сапраўды малітва – гэта паратунак, і гэта словы Маці Божай, якія прагучалі ў Фаціме. І тут, у Жодзінскай святыні, у гэтым санктуарыі Маці Божай Фацімскай, мы асаблівым чынам просім у яе аб заступніцтве для ўсіх нас, для нашай краіны, для нашых родных, блізкіх, знаёмых. Аб гэтую ласку перш за ўсё навяртанне да Бога, аб ласку сапраўднай любові у нашым сэрцы, сапраўднай любові, якая здольная на гераічныя ўчынкі, якая здольная на прабачэнне, якая здольная на добразычлівасць, якая здольная заўважыць беду і патрэбу таго, на каго, можа, ўжо ніхто не звяртае сваёй увагі. І мы просім, каб Дух Святы сышоў на тых кандыдатаў, якія падрыхтаваліся да прыняцця гэтага сакраменту, і ўмацаваў у веры. Мы сёння пачулі у Евангеліі, як Езус Христос сказаў апосталам, што калі вы паверыце, калі будзе ваша вера моцна, якія знакі будуць вам сапутнічаць. Вы будзеце здзяйсняць такія рэчы, якіх нават не спадзеяцеся. Вы будете прамаўляць так, як не прамаўлялі ніколі, і мы ведаем, што нават у дзень Пяцідзясятніцы апосталы, не чакаючы самі ад сябе, адчынілі дзверы, калі Дух Святы сышоў, яны выйшлі на вуліцу і пачалі прамаўляць на розных мовах, якіх яны нават не ведалі, нідзе ніколі не вучыліся, а ўсе іншыя думалі, што яны скончылі лінгвістычны універсітэт, хаця тады яго яшчэ не было. Яны выйшлі і прамаўлялі, і кожны разумеў, пра што ідзе гаворка. Яны, калі, як Езус кажа, калі вып'еце штосьці атрутае, яно не зашкодзіць вам, калі нават змея, якая вас ядавітая укусіць, то таксама гэтая труцізна вам не пашкодзіць. Мы бачым, што ёсць шмат дароў, якія дае Бог. Але галоўнае з нашага, каб мы ад сябе заўсёды мелі сэрца адкрытае для Бога. Каб мы жылі малітвай кожны дзень, не забываючыся пра Бога. Жылі сакраментамі святымі, наведваючы храм, прыступаючы своечасова, не адкладаючы на нейкі неакрэслены час сваё паяднанне, пакаянне, святую споведь, прымалі святую камунію. І сапраўды мы будзем моцнымі, сільнымі, моцнымі Богам. Бо, як сказаў Христос, без мяне нічога учыніць не можаце, але са мной. І мы ведаем, што разам з Богам мы сапраўды можам усё, але галоўнае, мы ідём до збаўлення, туды, куды ўзышоў Христос, да свайго нябеснага Айца, у гэтае валадарства, якое адкрыта для кожнага чалавека і ў якім ён чакае нас, чакае, пакуль мы самі захочам туды прыйсці. Вядома, што Бог мог бы зрабіць так, каб раз і ўсе людзі адразу будуць збаўлены, але тады не будзе свабоды, выбара, вольнай волі, таму Бог чакае да апошняй хвіліны. Але мы робім выбар свой самі. І таму просім, молім пра заступніцтва Маці Божай Фацімскай, міласэрнага Бога, каб гэта ласка Духа Святога асвяціла нашыя сэрцы. Мы зразумелі гэта, захацелі быць збаўленымі і дайсці да гэтага Божага валадарства і сваёй верай і учынкамі, штодзённымі ўчынкамі заслужылі на збаўленне. Амен. І цяпер, дарагія браты і сёстры, адбудзецца удзяленне сакраменту канфірмацыі. І калі мы прымалі святы хрост, то нашыя бацькі і хросныя ў пераважнай большасці, это мы зрабілі ў дзіцячым узросце, нашы бацькі і хросныя вызнавалі веру на пытанні святара. Хто з вас хоць раз быў хросным? Падыміце руку. Это для ўсіх пытання. Хто хоць раз быў хросным татай альбо хроснай мамай? І я быў таксама. Былі, адказвалі на пытанні святара. А хто памятае, як яго хрысцілі?
Ну, напэўна, ёсць такія сярод нас, хто памятае, але ў большасці мы это былі яшчэ маленькімі дзеткамі, і таму сёння ў нас ёсць такая нагода, такая магчымасць, аднаўляючы вот эту ласку нашага хросту, вызнаць гэтую веру, якую вызналі нашы бацькі і хросныя, тады, калі прынеслі нас у святыню і далучылі да супольнасці вернікаў, а зараз мы ўжо паўторым свядома вызнаем гэтую нашу веру, прымаючы сакрамент хрысціянскай сталасці. Таму я пытаюся ў кожнага з вас: ці выракаецеся вы сатаны і ўсіх справаў і спакусаў ягоных? Выракаюся. Ці верыце вы ў Бога, Айца Усемагутнага, стварыцеля неба і зямлі? Веру. Ці верыце вы ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага Пана нашага, народжанага з Дзевы Марыі, замучанага і пахаванага, які ўваскрос з памерлых і сядзіць праваруч Айца? Веру. Ці верыце вы ў Духа Святога Пана і Жыватворцу, які сёння асаблівым чынам удзяляецца вам, як некалі апосталам у дзень Пяцідзясятніцы? Веру. Ці верыце вы ў святы касцёл каталіцкі і еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрашэнне цела і жыццё вечнае? Веру. Гэта наша вера. Гэта вера касцёла, вызнаваць якую наш гонар у Езусе Хрысце, Пану нашым. Амен. Умілаваныя браты і сёстры, просім Бога Айца Усемагутнага ласкава спаслаць Духа Святога на гэтых усыноўленых дзяцей сваіх, ужо адроджаных у хросце да вечнага жыцця, каб Ён умацаваў іх сваімі шчодрымі дарамі, а сваім намашчэннем учыніў падобнымі да Хрыста, Сына Божага. Зараз адбудзецца малітва канфірмацыі, усе святары выцягваюць свае далоні, а кандыдатаў да канфірмацыі я папрашу пахіліць свае галовы. Всемагутны Божа, Айцец нашага Пана Езуса Хрыста, Ты адрадзіў гэтых слугаў Тваіх вадою і Духам Святым, вызваляючы іх ад граху. Спашлі на іх, Пане, Святога Духа Суцяшыцеля. Дай ім духа мудрасці і розуму, духа рады і мужнасці, духа умеласці і пабожнасці. Напоўні іх духам Тваёй боязі. Праз Хрыста, Пана нашага.
Я віншую ўсіх тых, хто прыняў гэтае намашчэнне і сакрамент дару Духа Святога. Нехай Дух Святы дакранецца вашага сэрца і нехай вядзе вас праз вашае жыццё, адорваючы ўсімі патрэбнымі ласкамі на кожны дзень, на кожную хвіліну вашага жыцця. Нехай умацоўвае вас. А вы памятаеце, што Бог ёсць любоў, Ён нас любіць, Бог міласэрны, Бог Айцец. І старайцеся таксама моцна трымацца за руку Езуса Хрыста, за Яго далонь, трымацца за далонь Маці Божай другой рукою і бяспечна ісці да нябеснай Айчыны. І цяпер пакорна папросім Бога, каб аднадушнай была наша малітва, як ёсць адна вера, надзея і любоў, якія паходзяць ад Духа Святога. Молімся за святы касцёл, каб ён мужна абвяшчаў Божую праўду і указваў свету вечныя каштоўнасці. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за біскупа Юрыя, які сёння ўдзяліў сакрамент канфірмацыі ў санктуарыі Маці Божай Фацімскай. Няхай добры Бог нястомна напаўняе біскупа сваёй прысутнасцю. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых, хто сёння прыняў сакрамент бяжмавання, каб напоўненыя Духам Святым яны моцна укараніліся ў веры і любові, а таксама адважна сведчылі сваім жыццём праз Езуса Хрыста. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за місіянераў, каб яны годна абвяшчалі Хрыстовае збаўленне ўсім народам. Цябе просім. Молімся за тых, хто не разумее годнасці людскога цела, каб яны зразумелі, што яно прызначана для ўдзелу ў вечным жыцці. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб надзея на вечнае жыццё заахвочвала нас да сумленнага выканання нашых штодзённых абавязкаў. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа, выслухай нашыя просьбы і ўчыні, каб мы праз справядлівае жыццё на зямлі дасягнулі вечнага жыцця з Хрыстом, у небаўшэсці якога сёння святкуем, які з табою жыве і валадарыць праз усе векі вечныя. За
Молімся, брати і сестри, каб мою і вашу ахвяру прийняв Бог Отець усемогутний. Ой, час предвечный, покорно складаем Тебе гэтую ахвяру во урочистостью небаўшэсця Твайго Сына. Дазволь, просим, каб праз гэты святы обмен дароў мы узнесли наши сердцы до неба праз Христа Пана нашего. Пан з вами. Угору серці. Подякуєм Пану Богу нашому. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане, святы Ойча, усемагутны вечны Божа. Бо Пан Езус, пераможца граху і смерці, узышоў сёння ў неба як валадар хвалы, якім захапляюцца анёлы. І Ён пасярэднік паміж Богам і людзьмі, суддзя свету і валадар стварэння. Узыходзячы на неба, Ён не пакінуў нас у нашай нядолі, але перад намі ўвайшоў у нябесную айчыну, каб умацаваць нашую надзею на тое, што мы, як члены Яго містычнага цела, таксама ўвойдзем туды за ім нашым галавою. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца ў васкрасенню Хрыста, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, неспынна усклікаючы. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. І Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Это великая таямница веры.
Успоминаючи смерть из мертвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканал яго любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Казімірам, тут прысутным біскупам Юрыем і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету. Дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святым Станіславам Папчынскім, з благаслаўлёным Юрыем Матулевічам, з благаслаўлёнымі пакутнікамі з Росіцы, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Христа, с Христом и у Христе, Табе, Боже, Ойче всемогутный, у едности Духа Святого, уся пашана и хвала, праз усе веки вечные. Молимся до Отца Небесного, як навучив нас Єсус Христос. Просим Тебе, Пане, збав нас ад усяго злога, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольные от граху и захованные от усялякага неспокою, чакали спаўнення счастливой надеи и прыйсця збаўцы нашего Иисуса Христа. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру костёла Твоего, и будь ласкавы, згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Супокой Пана, нехай заўсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою.
Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету. Благословленыя, пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа.
Молимся. Всемогутный, вечный Боже, Ты уже на земле даешь нам уделу небесных таямница. Просим Тебя, наполни наше сердце тугою по небе, где наша человечая сутность, пробывая с Тобою в Христе Иисусе, и яки живей владарить на веки вечные. Uzlubne parafianie, zaraz odbędzie procesja z figury Matki Bożej Fatimskiej. Сегодня у нас 13 мая. Это великое свято для нашей парафии, але так само для всего свету. Мария запрошала молиться на Святом Ружанце, запрошала наследовать Христа, быть Ему верным. Наша парафия запрошена особливым чином прислухаться этому слову, бо мы так само являемся санктуарием. Uzlubлений, дощ видається немоцний, навіть коли трошку змочить нас, ми витримаємо. Перед тим, як розпочнеться процесія, ми помолимося супольно літанню до Найсвятейшої Панни Марії і супольно пройдемося у процесії. Запрошую всіх уклінчити. Kyrie eleison. Chryste, poczuj nas. Ojcze z nieba Boże. Synie Odkupiciel światu Boże. Duchu Święty Boże. Świętая Trójca Jedyny Boże. Świętая Maryja. Świętая Bogorodica. Świętая Panna nad Pannami, Macie Chrystowa, Macie Kościoła, Macie łaski Bożej, Macie miłosierności, Macie Praczysta, Macie bezzaganna, Macie nieporuszna, Macie niewinna, Macie najmilejsza, Macie najcudowniejsza, Macie dobrej rady, Macie Stworzyciela, Macie Zbawiciela, Panna najmądrzejsza, Panna chwały godna, Panna prosławiona, Panna mogutna, Panna łaskawa, Panna wierna, lustra sprawiedliwości, stolica mądrości, przyczyna naszej radości, świętynia duchowna, świętynia chwalebna, świętynia sławna pobożności, róża mistyczna, wieża Dawidowa, wieża z kości slanowej, złoty domie, ковчег заповету, брама небесная, зорка ранішня, оздоровление хворых, притулок грешных, сутешальница засмучених, успомога християнов, королева анёлов, королева патриархов, королева пророков, королева апостолов, королева мучеников, королева веровызнавцев, королева пананов, королева всех святых,
Королева без граху першародна зачатая, королева ў неба ўзятая, королева ружанца святого, королева сем'яў, королева супакою, королева Беларусі, баранку Божий, які бярэш на сябе грахі свету, баранку Божий, які бярэш на сябе грахі свету, баранку Божий, які бярэш на сябе грахі свету. Маліся за нас, святая Богородица. Молимся. Просим Цябе, Пане Божа, дазволь нам, слугам Твоим, тешиться трывалым здароўем душы і цела і праслаўнае заступніцтва на свяцейшай заўсёды Панны Марыі, май ласку вызваліць нас ад цяперашняга смутку і дарыць вечнай радасцю. Праз Христа, Пана нашага. Твоей обороне отдаемся. Святая Богородица, у наших потребах не погарджай моленням нашим, и от усялякой злой пригоды выбавляй нас заўсёды. Панна хвалебная и благословленная, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. Супольна пойдем у процессии с фигурой Маті Божией.
любимый Серафимы, им хвалы от вечных взносят. Святый, святый над святыми, Бог могутный и ласкавый, над землей и небом слыет необсяжность Твоей славы, и апостолы и учни, от пророков полных хвалы, стены мучеников уж нас, отдаюсь Тебе пошану, усугучным хоры льется, а усей земли навколо. Тебе хвала с наших сердцев, спел святый Твоего костола, Сына с Духом сузяшения, величается промистай, прославляет все створение, хвала хвалы Ты, Христе, развяги учить неспынно, спешно славить Твоей справы. Руси праведам, заховать нас будь ласкавы, правдивый во весь свет целый, рассвоей святые раны, сынайся с предвечный тела, Ты принял волни паны, зруй на волны брамы смерти, на крыжи ей вырвал жало, как навсегда замереть, радость вечная засяла, праворучается у славе, Тот Твой спаса наш родимый. Придешь снова кулю яве, как судить устные чины, прежним Ты не дай загинуть, пусть нам спался не судьёю, и обмы нас от провидов, дорогой Своей придёю, со святыми в бляску моцы, заховай Твои охраны. Пане, знал народ Твой просим, благослов Твоих подданных, шляхом наследий беспечным, у небесный Иерусалим. Тебе благодаря грешным, мы что темно прославляем, не покинь же свою люду, Боже, без Твоей опеки, Пану веру быть не буду, а соромленный навеки. Пану веру быть не буду, а соромленный навеки. Прийміться Божее благословлення. Пан з вами. Нехай ім'я Пана буде благословлено. Допомога наша у імені Пана. Нехай усіх вас благословить Бог усемогутний, Отець і Син, і Дух Святий. Ідіть у супокої Христа.
Поважаний ksiądz biskup Юрий, дозвольте вам на правах пробышча выказать шчырую удзячнасць, што сёння вы разам з намі маліліся святую Eucharystыю, што сёння вы ўдзялілі сакрамент біжмавання нашым парафіянам. Яны чакалі цэлы год, бо біжмаванне павінно было адбыцца год таму, карона памешала. Мы чакалі арцыбіскупа, але было прынята рашэнне, што пераложым біжмаванне да лепшых часоў. І сёння гэты лепшы час. Сёння той момант, калі мы з радасцю чакаем біскупа, да, мы ў масках, да, мы дэзінфікуем рукі, да, мы стараемся, каб не распаўсюджвалася карона, але наша вера не можа стрымаць нас. Мы прагнем быць у святыні. І сёння, як вы казалі, што у вашым казанні, што хоць коронавірус ёсць, это выпрабаванне нашай веры, то сёння, гледзячы на нашу парафію, на наш санктуарый, маё сэрца радуецца. Да, конечно, хацелася б, каб было больш міністрантаў, конечно, хацелася б, каб было больш дзетак. Шмат хто нас сёння слухае праз радыё, шмат хто з нас лучыцца духоўна праз тое, што перажывае Eucharystыю дома, з той прычыны, што трывае далей карона, але нас таксама немало сабралася ў гэтай святыні. І мы вам шчыра дзякуем, што вы знайшлі час, што вы умацавалі нас у веры, што удзялілі сакрамент біжмавання і жадаем, каб сакрамент Духа Святога, якім вы таксама намашчаныя, заўсёды у вас быў дзейсны, каб вы адчувалі яго падтрымку і каб Бог шчодра благаславіў у вашым пастырскім служэнні. Дзякуй вам вялікі. Перед тым, як дам слова прадстаўнікам біжмаваных, хочу згадаць, што узлюбленыя парафіяне, мы ўсе добра чулі пра трагічную падзею ў Буцлаве. Ksiądz біскуп таксама нам узгадаў гэтую справу, рэч. І гэта таксама справа, каб нашы сэрцы яшчэ больш аб'ядналіся ва ўзрастанні духоўным. Першая асоба, якая прынесла грошы на аднову святыні, это быў чалавек праваслаўны у нашым касцёле. Гэтая трагічная справа, яна робіць салідарнымі нашыя сэрцы, каму не абыякавы лёс і веры, і святыні. Ад сённяшняга дня таксама збіраем на святыню ў Буцлаве у адмысловую скарбонку. Хто жадае, можа прынесці ахвяру. Уся эта ахвяра будзе перададзена на аднову нашай святыні. Хачу шчыра таксама падзякаваць нашаму хору, які рыхтаваўся да гэтага дня. Хочу шчыра падзякаваць дзецям, якія ігралі на скрыпках, на флейтах. Дзякуй вам вялікі наш малады ансамблік. Дзякую шчыра катэхэтам, дзякую шчыра усім, хто рыхтаваўся да сакраменту біжмавання, усім вам прысутным. Дзякую шчыра гасцям з Барысава, дзякую святарам з Барысава, Смалевіч, Мінска, з Воршы. Дзякую вялікі за вашу прысутнасць. Хай Бог шчодра благаслаўляе кожнаму, хто не абыякавы да спраў Божых. І, конечно, дзякуем Марыі. Сёння ішоў цэлы дзень дождж. Мы задавалі пытанне, ці атрымаецца хоць бы працэсія. Усё атрымалася цудоўна. Маці Божая таксама беражэ свой дзень. Дзякуй вам вялікі. Паважаны біскуп Юрый, хотим подяковать вам за то, что вы дали нам сакрамент біжмавання, и хотим пожадать вам дара Духа Святого у вашем пастырстве. Так само прыміце ад нас гэты прыгожы знак увагі, як наша падзяка і наша павага да вас. Ёсць яшчэ адна нагода, з которой мы жадаем радавацца, але гэтая нагода больш будзе гучаць заўтра. Таму заўтра асаблівым чынам будзем віншаваць нашага айца Юзефа. Ёсць такая прамова, ёсць такая думка, што пакуль не споўнілася, не віншуюць з днём нараджэння. Але, ведаеце, ksiądz арцыбіскуп прыгожа паказвае, што, напрыклад, і аплаткам ламацца можна тыдзень перад Божым нараджэннем і тыдзень пасля. Там ужо сёння распачынаем момант віншавання і айца Юзефа з ягоным глыбокім прыгожым юбілеем.
А заўтра отец Юзеф запрашае ўсіх парафіянаў на каву, на торт. Пабудзьце з ім, прыйдзіце, а ўвечары складзіце таксама свае асабістыя пажаданні. Падыходзіць да завяршэння наша урачыстасць. Я таксама хачу ўсім вам падзякаваць за гэту супольную малітву, такую прыгожую, цудоўную, усім тым, хто спрычыніўся у падрыхтоўцы да гэтага свята. Ужо ксёндз Міхал усіх пералічыў, я ўжо не буду так усіх зноў яшчэ раз пералічваць, але не магу не адзначыць хору, ад якога сапраўды мы ўсе у захапленні, я думаю, што ўсе святары адчулі сябе як бы так кавалачку ў небе. Як анёлы ў небе так будуць спяваць, то хочацца ў неба, правда? Дзякую вялікі. І хачу таксама, бо я заўтра не смагу, але сёння, карыстаючыся гэтай нагодай, павіншаваць ксяндза Юзефа з днём нараджэння, бо дзень ужо наступны распачынаецца пасля першых нешпараў, ужо нешпары ёсць, і таму я хачу пераказаць асабіста прывітанне нашага апостальскага адміністратара, біскупа Казіміра, нашага арцыбіскупа на пенсіі Тадеуша Кандрусевіча, біскупа Александра Яшэўскага і ад майго імя. І мы такую, хочацца ад усіх біскупаў нашай архідыяцэзіі уручыць такую ганаровую грамату падзякі айцу Юзефу Петушку за яго шматлікія старанні, намаганні, працы у нашай архідыяцэзіі у справах адраджэння касцёла на Беларусі, нашай веры з нагоды 90-годдзя і таксама 30-годдзя адраджэння структур каталіцкага касцёла ў нашай краіне. Ксёндз Юзеф – это сапраўдны патрыярх, ён прыехаў у Беларусь тады, калі сапраўды наша краіна патрабавала святароў, калі не было святынь, не было ксяндзоў. Мы сёння ўжо мала ведаем тых гісторый, бо адыходзіць пэўнае пакаленне, як тых некалькі святароў старэйшага ўзросту казалі, што будзе, калі мы адыдзем, калі нас Бог пакліча, то всё, нават тыя чынныя касцёлы будуць закрытыя, хто прыедзе, хто прыбудзе, як гэта будзе. Яны сапраўды маліліся вельмі шмат, і ксёндз Юзеф быў адным з тых першых, хто сапраўды адгукнуўся на гэты голас і прыйшоў сюды. Як калісьці, можа, старэйшае пакаленне памятае, што казалі, што паедзем на цыліну. І ў Казахстане сцепі з іх рабілі землі, на якіх можна пахаць і сеяць. Таксама іх это было падняць цыліну, таксама ён прыехаў сюды як на цыліну. На тую зямлю, дзе сапраўды трэба было распачынаць ад самага пачатку, ад нуля, і дзякуючы яму адраджаецца вера. Я сапраўды дзякую ксяндзу Юзефу, які стаў такім моцным прыкладам такой моцнай сапраўднай веры, які не сказаў, што мне тут зацяжка, не сказаў, што мне нема дзе жыць, але жыў яшчэ, паўразвалены быў касцёл у Барысаве, ён жыў там, як мы называлі это, в Скварешніку, там трэба было яшчэ так зайсці, але ён ніколі не шукаў свае выгады, шукаў свайго, але каб выконваць Божую волю, і тое, што мы сёння пачулі, як Христос сказаў апосталам, сапраўды у асобе ксяндза Юзефа гэта здзейснялася, гэтыя знакі жывой веры. Дзякую вам, ксяндзе Юзефе, за ваше такое жывое, праўдзівае сведчанне. Няхай Маці Божая Фацімская заўсёды трымае вас пад сваёй апекай. І мы ведаю, што ксёндз вельмі сціплы, не вельмі, хоць кожны з нас не любіць, як нас хваляць, але трэба, это сапраўды для нас усіх такі дар Божы і Божая ласка. Дзякуй вам, ксяндзе Юзефе, за гэта ўсё. І жадаю усім вам таксама усіх тых дароў Духа Святога, той моцы Божай, ласкі Божай, якая напоўніць нашыя сэрцы, якая падтрымае нас ва ўсіх нашых выпрабаваннях жыццёвых, з якімі мы сустракаемся. Няхай Дух Святы кіруе нас на нашых жыццёвых сцяжынках, кіруе нас да збаўлення. Я ўжо не раз паўтараў эту гісторыю, нам вельмі падабаецца, і так людзям таксама калісьці спадабалася, калі
мы разважаем справу, што мы ўсе жадаем збаўлення, і Бог чакае нас у Божым валадарстве. І калісьці так я кажу, што да сустрэчы ў Божым царстве. А старэйшая жанчынка дрымала ў першай лаўцы, і она так абудзілась пры гэтых словах, кажа: а не дай Бог, ойчынка. То я жадаю, каб дай нам Бог сустрэцца ў гэтым валадарстве кожнаму ў сваім часе, але каб мы ўсе дайшлі да збаўлення, каб наша вера, наше добрае сэрца, наша любоў, наша змаганне са злом, наша міласэрнасць, над якой мы будзем працаваць у нашых сэрцах, тыя цноты, і галоўнае, это ласка Божая, тыя дары Духа Святога, каб прывялі нас да гэтай нябеснай айчыны. Да сустрэчы.